На, з'еш піражок. Усе цяпер вы адну сухамятку ядзіце. Вось мае дзеці такія ж. Сын увогуле не тэлефануе, нявестка, змяішча, внукаў не дачакаешся. Жыццё жывеш, усё ім аддае, а ў адказ пустата. Адны хваробы засталіся. Не плачце, калі ласка. Можа, у іх проста шмат працы? Ды якая праца? Няма ў іх сэрца. Вось ты адразу відаць. Добры чалавек, чулівы. Пасядзі са мной, паразмаўляй. Хто ж мяне яшчэ выслухае, калі не чужы чалавек у цягніку? Я зноў працую мамай для мамы. Слухаю, суцяшаю, збіраю чужыя слёзы, пакуль мае ўласныя жаданні проста знікаюць. Выбачайце, але я стаміўся.